паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Хвала Христу! Вітаю вас, шановні слухачі Радіо Марія, так само ютуб-глядачі. І так само вітаю нашого суразмовцю, брата Андрія Квятінського, капуцина. Хвала Христу, брат Андрей. Навеки хвала. Адчуваеце адказнасць? Так, вельмі адчуваю. Сапраўды. Ну, давайте тады пачынаць. Не вельмі нашы слухачы карыстаюцца гэтай магчымасцю, але я ўсё ж такі нагадаю, што гэта прамы эфір, і можна патэлефанаваць нам, задаць пытанне брату Андрэю, усе перададзім у прамым эфіры. Спадзяюся, што калі-небудзь з гэтай магчымасцю ўсё ж такі скарыстаецца хоць хто-небудзь. Добра, я рады. Брат Андрей, ну, гэта традыцыйнае пытанне, заўсёды мы яго задаем. Распавядзіце, калі ласка, пра час, у якім вы раслі, і пра месца, адкуль вы паходзіце? Час вельмі цікавы, я бы сказаў, унікальны, таму што я нарадзіўся ў канцы 20-го стагоддзя. Гэта вельмі цікавы час быў. І якраз маё юнацтва такое усвядомленае прыходжанне і да веры, і да светапогляду якогось адбывалася ў 90-е гады. Это быў вельмі бурлівы час, калі развалілася імперыя, калі старыя ідэалы ў многіх людзей разрушыліся, прычым это было часта для многіх вельмі трагічна, а новыя ідэалы яшчэ не ўвайшлі на арэну. І гэта быў такі пераходны перыяд, вельмі цікавы. На наше пакаленне гэта, па-мойму, бачна, не? Хто рос тады ў гэты час. Перад міленіаламі яшчэ. Так. Адкуль вы паходзіце? Ну, нарадзіўся я фактычна ў горадзе Маладзечна, але так злажылася, што мае бацькі потым вырашылі вярнуцца на сваю малую радзіму ў Іўеўскі раён Гродзенскага ва Гродзенскай вобласці. Уже там я рос, у школу пайшоў там былі такія першыя крокі майго фарміравання такога. Можна пару слоў пра сям'ю вашу? Сям'я ў мяне вялікая. Я самы старэйшы з 4 дзяцей. І мы раслі ў вёсцы. Это была звычайная вясковая сям'я. Першапачаткова, калі гаворым пра веру, то наша сям'я была дастаткова такая звычайная, вельмі такая савецкая, я бы сказаў, у плане веры. Бацькі мала хадзілі ў касцёл аж да таго моманту, пакуль мы не пачалі рыхтавацца з дапамогай бабулі да першай камуніі. Это было так, што я, потым мой малодшы брат на 2 гады і малодшая сястра на 4 гады, мы ўсе пайшлі адначасова падчас летніх канікул, быў экспрэс-курс падрыхтоўкі да першай камуніі. Ад бабулі? Не, бабуля нас вадзіла, але праводзіўся курс з дапамогай сястры, якая прыязджала з Трабаў. Такая парафія была аддаленая ад нас 18 кіламетраў. Бліжэй нічога не было на той час. Цяпер ужо ёсць бліжэй касцёл, але не было яшчэ. І яна прыехала літаральна, напэўна, на месяц, можа, 1,5 месяцы. І што другі дзень праводзіла інтэнсіўны курс у суседняй вёсцы, 4 кіламетры. Мы кожны другі дзень палову канікул прысвяцілі на тое, каб падрыхтавацца да першай камуніі. Было весела, было цяжка. І вось разам з тым, з той пары пачаўся таксама нейкі такі, можа, далікатнае перараджэнне, адраджэнне духоўнае ў нашай сям'і наогул, таму што наша мама пачала больш цікавіцца верай, ужо ад нас навучылася, і з той пары пачалося ўжо такі прыгожы шлях для ўсіх нас. Ужо тады хадзілі ў касцёл, так? Хадзілі тады, калі атрымлівалася, таму што нават з пункту гледжання звычайнай лагістыкі это было складана. 18 кіламетраў да касцёла, у глухой вёсцы, дзе не было нават аўтобусаў занадта. І хадзілі ў асноўным па вялікіх святах. Толькі я ўжо потым уцяміў, што ёсць яшчэ іншы варыянт ездзіць на ровары у суседнюю дыяцэзію. Это было так, што да парафіяльнага касцёла было 18 кіламетраў, а ў суседнюю дыяцэзію мінска-магілёўскую было 10 кіламетраў, як аказалася потым. І гэта было якраз Вішнева са знакамітым ксяндзом Чарняўскім. І я вось там ездзіў у тое Вішнева, каб там удзельнічаць у імшы. Ты ўжо калі пачаў сам цікавіцца, то ўжо ў старэйшых класах. Вось гэта быў такі мой самастойны трохі шлях пошукаў Бога. Давайте трошечкі паўзу гэту зробім, яшчэ вернемся да гэтага моманту, але яшчэ пра дзяцінства. Вось брат Андрэй вачыма братоў і сясцёр якім быў? Ну, я быў дастаткова цяжкім характарам.
быў досыць такі дэспатычны, я бы нават сказаў. Мусілі. Старэйшы я брат? самы старэйшы Так, быў, так. так. Многія рэчы з гэтым былі звязаныя, што я адчуваў часамі адказнасць, часамі дзесьці несправядлівасць, чаму я адразу, калі што якое. Ну і наложылася яшчэ таксама тое, што я быў рос у сям'і дысфункцыйнай на самой справе, тому што мой тата быў алкаголікам, і з гэтым было звязана таксама многа розных. Это адкладваў свой адпячатак на сям'і, вядома, і мне часамі трэба было функцыю як старэйшага брата пераймаць на сябе. Гэта, канешне, трошкі сумна, а з іншага боку Бог, напэўна, ведаў, што робіць, таму што дзякуючы вось таму перыяду і гэтаму крыжу якомусьці я сёння ёсць такі, які ёсць. Кім-небудзь у будучыні сябе бачылі ці не? Ну вось так вось сфармавана было ўяўленне, вось хачу там касманаўтам. Нейкі вельмі кароткі час быў, гэта літаральна, можа, паўгода я так марыў, задумваўся, ці не стаць мне бізнесменам якім-небудзь. 90-е гады. Так, таму што это такое юнацкае было, дурнаватае яшчэ. Вось, і тады я паспрабаваў там нават гандляваць неяк там нелегальна такія, нават не скажу. Ну гэта як? Гэта было... Скажыце. Гэта былі жвачкі у школе, дзесьці там такія дробныя рэчы, якіесьці там купляў, маладзечны, ездзіў, потым перапрадаваў. Гэта вось такое. Але потым я зразумеў, што не, бізнес не маё ўсё ж такі. Вось. А што ваша? Што падабалася вам? Потым яшчэ ўжо, калі заканчваў школу, мы з татам размаўлялі там неяк. Ён кажа: слухай, класная прафесія ляснік. Я думаю, сапраўды, так, прыгожа, нават романтыка нейкая ёсць у гэтым. Я паспрабаваў паступіць у полацкі тэхнікум, не атрымалася. Тады я паступіў проста ўжо, каб неяк год да войска перабыць, паступіў у Барысаўскі. Сёння называецца каледж, тады гэта ПТВ называлася. І вучыўся на лясніка. Вот. Ці давялося гэтыя веды потым калі-небудзь прымяніць? Трошкі. Гэта былі такія эпізоды дзесьці ў жыцці, што я там апроч лясніка там яшчэ давалася такая прафесія пра столяр, столяр-цясляр 3-го разраду і вальшчык. Это чалавек, які займаецца валкай лесу. У святарстве спатрэбілася? Аказалася, што спатрэбілася ў пэўны момант. Сапраўды, дзесьці там пару разоў, і трэба было прафесійна прымяніць якіясьці веды, якія здабыў у вучылішчы. А як увогуле вы вучыліся? Якія ў вас былі адносіны з вучобай? Ці У цяжка школе было? я быў харашыстам. Тады ж была 5-бальная сістэма, і ў мяне ў асноўным былі 4 і некалькі 5. Так, такім серадняком быў да вучобы. У семінары я вучыўся крышку лепш ужо, таксама не выдатнікам. А вось у ПТВ я быў выдатнікам, это адзінае месца. Брат Андрей, гэта не та гісторыя, што вот вы з дзяцінства ведалі, што ваш путь святарскі. Не гэта гісторыя, так? Не было так яўна, так? І гэта таксама, ведаеце, это заўсёды ж з тым пакліканнем такая таямніца. Нейкія знакі былі ўсё роўна. Якія? Дзесьці там у фільмах я глядзеў, у якіхсьці з кніг, якіхсьці вобразы монаха. І, на жаль, гэта былі часта вобразы такія, якія тэндэнцыйна падаваліся як вобраз монаха такі негатыўны. Што-то змрок якісьці, кляштары, манастыр сыры, там, дэспатызм і так далей. А я думаю, калі так дрэнна, так сабе думаў, калі так дрэнна пра гэта гавораць, нешта ў гэтым ёсць. Так сабе думаў. І толькі што я на той момант, это быў, можа, 8-9 клас, можа, пад канец школы, я ўжо дакладна нават і не памятаю, як гэта было. Я не надта веру, што гэта магчыма ўвогуле ў маім выпадку. Нават калі б я захацеў стаць святаром ці монахам, бо ўжо дзесьці ў 10-11 класе я, в прынцыпе, думаў, што можа было б неблага стаць монахам. Толькі у такім ключы. Але думаю, не, у вёсцы такой глухой жывучы, дзе манастыр, дзе я, тут увогуле няма шансаў нават. Мне быў ПТВ якоесьці трапіць кудысьці там. Не было смеласці мараў на самой справе.
Это тое, што я сёння бачу у многіх маладых людзей, што людзі часта не вераць, што свет рэальна адкрыты для нас, што можна марыць нашмат смялей, чым мы часта марым. І это ўжо потым мне Бог паказаў, што ты можаш нават адважыць марыць, стаць монахам, што гэта рэальна. І на пачатку пачалася з мары, а ўжо потым, напэўна, Бог пачаў пацвярджаць якімсьці чынам. Это постаць ксяндза Чарняўскага. Потым у маёй сям'і быў святар дэцызіяльны таксама. Это стрыечны брат майго дзеда, які прыязджаў да яго ў госці, калі час ад часу. Вось, і многа такіх было якісьці флэш, такіх вось карцінак, якія дзесьці Бог даваў, якія ускосна, я ўжо цяпер разумею, што гэта былі знакі, такія ягоныя намёкі якісьці. А на гэта патрэбна было час, каб іх неяк асэнсаваць па-сапраўднаму глыбока. Для гэта ўжо крыху іншая гісторыя. Давайте тады пра асоб, которые на вас уплыў аказалі. Добра, вось пра ксяндза Владзіслава Чарняўскага. Распавядзіце, як увогуле вы яго памятаеце. Так, гэта ксёндз Чарняўскі — это адна з шэрагу асобаў. Я яго памятаю з дзяцінства, таму што ён мяне хрысціў, як аказалася. Ён вянчаў маіх бацькоў. І ўвогуле ён пахрысціў, павянчаў, напэўна, паўбеларусі у той час, таму што ён быў адзін з нешматлікіх святароў, которые былі ў савецкія часы, якія служылі. Вось. І я памятаю з дзяцінства, калі мы прыязджалі часамі ў касцёл, дзесьці там ці пры якіхсьці нагодах, ці, напрыклад, пахаванне памятаю дзесьці там. І што мяне захапляла, это тое, што вось я ж іншых святароў таксама ведаў у ваколіцах. Ён быў нейкі такі наш вельмі. Ён быў такі, як быццам бы ён сапраўды адсюль. Вось, як сусед з вёскі, ён быў вельмі такі чалавечны. З усёй павагай да святароў, якія працавалі там у іншых парафіях, яны часта сапраўды паміж імі і намі была досыць вялікая дыстанцыя, таму што яны службу вялі па-польску. Яны сапраўды гаварылі незразумелай для нас мовай. Ну як незразумелай? У большасці незразумелай. І я таксама яшчэ з дзяцінства, для мяне вось беларушчына, беларуская мова, культура было чымсьці такім, ну, вельмі арганічным, вельмі важным для мяне. І калі я сустрэў вось, у Чарняўскім сустрэліся дзве гэтыя каштоўнасці для мяне, беларушчына і вера, я зразумеў, што а так можна, аказваецца, што вось, што гэтыя дзве рэчы не толькі не супярэчаць адна другой, але яны вось спалучаюцца ў адным чалавеку. І гэта быў такі, напэўна, наймацнейшы для мяне вопыт, што я хачу зрабіць нешта для Беларусі. Вось, у духоўным плане. І вось ксёндз Чарняўскі паказаў, што гэта магчыма, што вось так, як ён гэта робіць, вось я так хацеў бы. Я ўжо ведаў на той момант, што ён малітоўнікі перакладаў якісьці там. Потым, як аказалася, ён нават цэлую Біблію пераклаў з вульгаты на беларускую мову. Вось. І потым быў такі момант, калі я ўжо быў на навіцыяце, ўжо пайшоў, это ўжо праз гады. І гэта апошні раз, калі я сустракаўся з ім ужывую, мне трэба было прыехаць з навіцыяту, каб працягнуць візу. Я у Польшчу на навіцыяце быў. І я прыйшоў на пачатку на імшу да яго, і я да яго заходжу, а ён мяне не пазнаў, тому што ён ўжо старэнькі дастаткова быў на пачатку. Я зайшоў у хабіце, ўжо ў капуцынскім. Ён кажа: «О, капуцын, а адкуль ты?» Я кажу: «Ну, з Эгердаў». «З Эгердаў?» Ён аж замёр, кажа так. Ну, это ж вось ён жыў там побач. Я бачу, што ў дзядулі аж такія вочы вільготныя сталі, таму што ён столькі гадоў пакутаваў, чакаў, каб якіясьці пакліканні былі. Каб якіясьці вось у гэтай ваколіцы, у гэтай зямлі. Для яго гэта было настолькі ўзрушваючы. Ён мяне потым узяў да хаты, там супам нейкім карміў. Ён трошкі не надта свежы быў, правда. Але гэты суп быў смачны, я наколькі памятаю тым, што ён так абрадаваўся мне. І вось тое, што я прыйшоў да яго і прынёс яму радасць адной толькі прысутнасцю, што я пакліканне адсюль, што я стаў знакам Божым для яго. Гэта была такая асалода, што нават скіслы суп быў смачны. А вы тады былі міністрантам ці проста прыходзілі ў касцёл, ну, вось як
Не, міністрантам я ўжо быў, я прабаваў быць міністрантам, калі вучыўся ў ПТВ ў Барысаве. Это быў таксама кароткі час, і я пачынаў фактычна з нуля у літургічнай службе, ужо будучы 17-гадовым хлопцам. Я стаў міністрантам там. І зараз жа, ну, потым я скінуў гэтае вучылішча, пайшоў у ордэн. Гэта так адным сказам, просто ведаеце, вось я цяпер расказваю, яно не атрымліваецца храналагічна, на жаль. Яно параскідана, і трэба было гэта як пазлы паскладаць неяк, але это розныя факты, розныя такія вось мазкі як бы на карціне, што з іх складаецца потым вобраз. Ну вось пайшоў у ордэн. Я думаю, што вось за гэтым сказам стаіць таксама такі значны перыяд, так? Так, гэта... Як гэта адбылося? Чаму ордэн, чаму капуцыны? На пачатку, як я вучыўся вось пасля школы ў Барысаве, у ПТВ, там быў такі эпізод, што я ўжо пачаў думаць пра пакліканне. І я пазнаёміўся там з марыянамі наогул. Там была парафія Марыяну, ну, ёсць далей парафія Марыяну. І ў мяне паявілася такая ідэя, ці не быць мне марыянінам. Я размаўляў нават там з братамі, з марыянамі, і я прыйшоў да аднаго з айцоў, кажу, што у мяне ёсць такія ідэі, ці не пайсці мне ў ордэн. Але ў мяне такая праблема, што я зараз завяршаю вучылішча, і ў мяне адразу войска. Ну і ён кажа мне, ну можа сапраўды, можа пачакаць трошкі, можа варта адслужыць у войску, больш памужнееш і нешта пазнаеш, ну нешта ў такім духу. Вось. Ну, я, ў прынцыпе, так і згадзіўся. Можа, правда, неблага. Куды тут спяшацца? Я ж яшчэ не стары, часу многа, здаецца. Вось. Ну, і на гэтым завяршылі. Але падыходзіць лета бліжэй ужо, і мне прысылаюць марыяне, семінарысты, запрашэнне. Я ўжо ў хаце быў летам на практыцы у лясгасе, і мне прыходзіць ліст ад марыянаў, дзе яны запрашаюць пайсці ў пілігрымку Друя Буцлаў. Вось. І я з гэтым запрашэннем, канешне ж, еду на эту пілігрымку, яшчэ моя сястра паехала са мной, таксама малодшая. Мы ўдваіх на эту пілігрымку прыязджаем. І там я сустракаю дзве асобы, пра которые ніколі не думаў да гэтай пары, што я магу іх там сустрэць. Бо я чытаў пра святога Айца Піо, пра капуцынаў і так далей. Але я думаю, што ў Беларусі іх няма наогул. Ды ж інтэрнэт нават яшчэ не было як такое. Это 99-й год, ён быў вельмі такі неразвіты яшчэ. Я тады яшчэ нават не карыстаўся. І інфармацыі было вельмі мала ўсякай. І тут ёсць прывітанні розных гасцей, удзельнікаў, і марыяне кажуць, што тут вось ёсць два браты. Брат Андрэй Жылевіч і брат Сергей Матюшонак, семінарысты з Любліна капуцыны. Капуцыны? Як капуцыны? Такое можа быць. Ну і мы там разнаёміліся з імі ўсё. І брат Андрэй Жылевіч запрасіў мяне пасля гэтай пілігрымкі, кажа, а давай махнём яшчэ на пілігрымку ў Чанстахову. Я зараз вось праз 2 тыдні еду. Ну і так атрымалася, што я згадзіўся. І ўжо мы там яшчэ зрабілі такі невялікае падарожжа па кляштарах капуцынаў у Польшчы. Я паглядзеў, як браты жывуць. Жывуць няпроста і адначасова прыгожа. І вырашыў ужо, калі вяртаўся ўжо з этой пілігрымкі, што я забіраю дакументы з вучылішча. І пераходжу ў ордэн капуцынаў. Это вось, калі расказваць пра гэту такім вонкавым вымярэнні, як вонкавы феномен, пэўны, як гэта выглядала звонку. Тое, што адбывалася тады вось у тых падзеях унутры, гэта вельмі нашмат складаней распавесці пра гэта, вядома. Гэта быў прыгожы перыяд, такі вельмі напоўнены такім духоўным пад'ёмам, энтузіязмам, маладым рамантызмам якімсьці такім таксама. Не сумняваліся? Не, на той момант яшчэ не. Сумненні пазней прыйшлі. Некалькі такіх момантаў было за маё пакліканне ўсё за гэты перыяд. Некалькі момантаў былі, што мяне паяўляліся сумненні, і я думаў, сумленна думаў, вырашаў і так далей. Ну і вось я вырашыў, што гэта шлях, што я не памыліўся тады ў маладосці. Не з ордэнам? Не з ордэнам. Не ўвогуле. Так, не са святарствам, тым больш так. Можна крышачку больш распавесці пра перыяд навіцыяту і вось увогуле?
як фармаваліся, што было галоўным? Ну, навіцыят, і вось там яшчэ быў перыяд пастуляту, навіцыяту. Я калі прыехаў, памятаю, першы раз у Докшыцы мы пачыналі пастулат у Докшыцкім кляштары. Мяне прывёз айцец Кшыштаф Грошык, который служыў у Ліпнішках тады. Я перад тым, як пайсці ў ордэн, яшчэ быў нейкі час у отпуску, і там у Ліпнішках і ў Юскім раёне, як аказалася, капуцыны таксама ёсць. Я паехаў да Братовінг, і айцец кажа: «Да, я вось паеду на імяніны да Братоў, праз некалькі дзён прыязджай, і завязу цябе ўжо туды ў пастулат». Я прыязджаю, айцец выходзіць з машыны, на парозе мяне сустракае нейкі іншы айцец і стаў так рукі ў бокі і кажа: «Чаго прыехаў?» Я такі здзіўлены. І тады адварачваецца і ідзе. Я такі здзіўлены стаю з тымі торбамі сваімі. Кажа: «Мне ты не патрэбны. А Езусу, можа, і так, хадзі». Это быў вельмі такі суровы капуцынскі падыход. Я потым ужо зразумеў, што это наогул такая фішка была ў старой школе фармацыі. Выпрабаваць вось чалавека, што сапраўды, якая ў цябе матывацыя. Вось, ці не заганарышся, напрыклад, у гэты момант, там, ці яшчэ якось. Калі для цябе это сапраўды важна і каштоўна, не пляшнеш там торбы, не забярэш і не пойдзеш. Я хачу быць тут. Вось. І это быў такі прыгожы опыт. Это айцец Ян Фібек, который служыў таксама вось адзін з першых капуцынаў у Беларусі пасля распаду Савецкага Саюза. Такія вось моманты. У меня такое адчуванне, што вас вашыя браты здзіўляюць у добрым сэнсе, так? Конечно. Так? Так, і не перастаюць здзіўляць. Не перастаюць здзіўляць? Можаце вось распавесці, чым? У пастулаце таксама там было, што потым другая частка пастулату была ўжо ў Польшчы, у Ломжы, навіцыят у Новым месце над Піліцай. Канешне, было немало цяжкасцяў, таму што трэба было ведаць польскую мову, а я яе не ведаў зусім на той момант. Трэба было вучыцца з нуля. Тым больш я бачыў, як моцна, як аказалася, мы адрозніваемся менталітэтам, ввогуле нейкім ладам мыслення з палякамі. І канешне, падабенства таксама шмат, але розніца досыць вялікая. І трэба было вось у гэтай супольнасці неяк ужывацца, маліцца разам, прымаць іншасць другога чалавека. Гэта наогул цяжка у ордэн, калі прыходзіць малады чалавек. Это не толькі са мной так было, это наогул такое агульнае правіла, што ты прыходзіш часта з сям'і, дзе ўжо ты ведаеш пэўныя правілы, якія ў гэтай сям'і абавязваюць. Ты прызвычайваешся жыць як бы ў каляі пэўнай сваёй сям'і. Прыходзіш у новае месца, новае асяроддзе, там такі чалавек, другі чалавек, іншы, і ўжо трэба перастройвацца яксьці. Нейкім чынам вучыцца, што, аказваецца, тыя фарматы зносін, да якіх ты прызвычаіўся ў сям'і, тут яны не працуюць. Тут трэба неяк па-новаму спрабаваць. Вось. У семінарыі потым іншая рэч, калі фармацыя ішла. Мне вельмі падабалася, што было мноства часу, вось рэальна мноства часу на вучобу. І гэта быў момант, калі я ведаў, што гэта самы шчаслівы час, магчыма, у маім жыцці. Тады трохі гэта ўсведамляў, але сёння яшчэ лепш гэта ўсведамляю і бачу, што нягледзячы на тое, што я досыць старанна вучыўся ў семінарыі, стараўся і так далей. Але было страчана таксама мноства магчымасцей. Я яшчэ не ведаў тады на той момант у семінарыі, якія рэчы мне па-сапраўднаму спатрэбяцца, а якія рэчы можна было б так, слабей там, ці не столькі перажываць за іх. Вось. І сёння я бачу, што было столькі магчымасцяў у семінарыі, таму это для семінарыста я бы сёння хацеў сказаць таксама, хто вучыцца. На што налягаць? Так, як па на мне, што? Просто, так, можа, як па мне, то вось гэта парадокс, але я сёння бачу, напрыклад, што гісторыя філасофіі, на той момант я думаў, што навошта. А сёння я разумею, што ў свеце татальнай маніпуляцыі, якіхсьці з сродкамі масавай інфармацыі, у свеце, дзе ідзе барацьба розных ідэалогій, гісторыя розных ідэяў, як яны паўставалі, як яны змагаліся калісьці паміж сабой, да чаго тыя ці іншыя ідэі прыводзяць у наступстве. На гэта варта звярнуць увагу, гэта будзе патрэбна. Вядома, Біблія, безумоўна. Гэта як бы відавочна. Это тое, што і так было зразумела, што Біблія, асабліва Біблія ў кантэксце прапаведавання, каб умець складаны, прыгожы, вельмі глыбокі біблійны тэкст неяк перакласці з чалавечай мовы на чалавечую.
І гэта таксама такая рэч, которая вельмі патрэбная. І вось я вучыўся ў семінарыі, стараўся з гэтым, але можна было б яшчэ лепш. І вось калі б я вярнуўся б, я б яшчэ больш налягаў на гэтыя дзве сферы. А што можна крышачку прафілоніць? Думаю, вось так, каб не пакрыўдзіць ніякіх прафесараў. Потому што таксама, мне здаецца, што вось у нейкі момант, можа гэта проста праблема выкладання ў розных семінарыях па-рознаму розны ўзровень. І калі бачым, напрыклад, што вельмі нізкі ўзровень выкладання якогасьці, в прынцыпе, усе прадметы важныя, правда, там досыць так збалансаваная праграма ў семінарыі. Але проста бывае так, што па якіхсьці прычынах семінарыя не можа сабе дазволіць, напрыклад, больш высокага ўзроўню прафесара. Ён як умее, так робіць гэта. І часамі, ну, вось некаторыя рэчы былі трошкі страчаным часам. Я не хачу гаварыць канкрэтна, таму што можа быць крыўдна камусьці. Гэта можа, ну, не зусім у парадку было б. Ну, то бок ад выкладчыка залежыць, а не ад прадмета. Так, я думаю, што ў вялікай ступені ад выкладчыка, калі ён умее захапіць вось якімсьці. У нас найбольш выбітныя выкладчыкі былі ў люблінскай семінарыі. Это такі вось і Генры Квітчык быў, напрыклад, па бібліістыцы. Дарыюш Дзядуш, Біблія таксама прарокі. Ну, цудоўныя прафесары. Яны проста умелі захапіць тым, як яны гэта робяць, як выкладаюць. Што яны умелі пераканаць, што тое, што я гавару, гэта праўда важна і будзе патрэбна. Это людзі з іскрой проста. Брат Андрэй, тады чаму сумневы? Наконт чаго былі сумневы? Сумневы былі наконт паклікання, таму што ведаеце, што я ж таксама, ну, у гэтым свеце жыву, у гэтым свеце нарадзіўся, і я таксама досыць сучасны чалавек. Ну, ва ўсіх сучасных людзей, у мяне ў тым ліку была праблема, і, напэўна, у нейкай ступені трошкі ёсць яшчэ сёння, хаця ўжо менш. Тое, што мы баімся рашэнняў такіх вось канчатковых на ўсё жыццё. А ці не пакінуць якусь магчымасць вось такую, ну, можа, мне не спадабаецца, можа, мне не атрымаецца нешта, можа, мне будзе цяжка, можа, яшчэ якосьці. І сёння людзям такі менталітэт уваходзіць у нашу свядомасць, наш лад мыслення, што на ўсё жыццё гэта немагчыма. Трэба пакінуць хоць, ну, як так. І я не думаў вось, што, ну, толькі дзякуючы сведкам, тым, которым бачу, да каго ж ёсць браты, которые ўсё жыццё не без цяжкасцяў, але шчаслівыя. І вось падтрымка братоў, напэўна, асабліва сведчанне старэйшых братоў. Тады вось у нас у Польшчы, мы як вучыліся, было вельмі шмат братоў, якія прайшлі вельмі цяжкія перыяды ў жыцці і засталіся верныя пакліканню. І я зразумеў, што тыя мае цяжкасці, яны, канешне, па-свойму цяжкія. Але калі браты такое маглі прайсці, напрыклад, канцэнтрацыйны лагер, там былі браты, якія вярнуліся з лагераў, якія прайшлі цэлыя дзесяцігоддзі рэпрэсій з боку камуністычных уладаў. У Польшчы таксама ж былі рэпрэсіі. Потым у нас у Беларусі былі два браты, которые прайшлі вельмі цяжкія часы. Я думаю, што мае там якіясьці цяжкасці, тое, што там закахаўся ў кагосьці, это праблема. І думаю, браты не такое праходзяць, не такія выпрабаванні паклікання і ёсць. І я думаю, што вось гэта таксама мы гэтым адны другім дапамагаем, што гледзячы на другога чалавека мы разумеем, што і натхняемся вось прыкладам другога чалавека, каб умець неяк справіцца таксама са сваімі цяжкасцямі. Ну, то бок такога сур'ёзнага выбару альбо жанчына, сям'я, шлюб, альбо манаства у вас не стаяла? Ці стаяла? Стаяла, але это был вельмі кароткі час, і да сур'ёзных якіхсьці рашэнняў я нават не дадумаўся. Это не даспела ж да такога, што там быць або не быць. І гэта нармальная рэч на самой справе, стандартная. Я бы сказаў, што, напэўна, большасць святароў, монахаў праходзіць перыяд, калі ёсць і крызіс, ёсць у тым ліку і выбар, а ці гэта сапраўды маё. Але мне здаецца, што пасля пэўнага моманту, калі ёсць вечныя шлюбы, калі ёсць таксама абяцанні ўжо зложаныя ў святарстве, ёсць такі час, што нават калі ты памыліўся ў той момант
і сапраўды можа быў дурненькім хлопцам, які не ведаў, на што падпісваецца на самой справе тады, калі табе 18-19 год, ты ідзеш у ордэн ці ў семінарыю. Складана сказаць, што это поўнасцю сфарміраваная асоба ўжо. І невядома, у які бок яна будзе фарміравацца. Але я думаю, што Бог таксама улічвае вось гэтую асаблівасць. І больш таго, можа, каб мы былі настолькі разумныя вельмі часта, настолькі вопытныя, можа б і не пайшлі. Але потым, калі мы пайшлі, нават будучы вось так па-юнацку наіўнымі часамі, то вось эту наіўнасць юнацкую ўжо потым у старэйшым узросце праз многа гадоў святарства іх трэба неяк пераглядаць свае матывацыі святарства. Чаму ты хочаш быць святаром, манахам вось праз 10-15 год. І аказваецца, што калі пераглядаеш, што тыя матывацыі былі прыгожыя, рамантычныя, а гэтыя трывалыя і грунтоўныя. І гэта вельмі здорава. Гэта таксама такая прыгода крыху у пакліканні вось у такім аспекце. Але ці сустракалі вы, напрыклад, братоў, магчыма, которые таксама пачалі і потом сышлі? Ці сустракалі? Ці параўноўвалі проста вось свой шлях і іх? Вядома. Яны шчаслівы? Мы ж шмат з якімі братамі перасякаліся, якія пакінулі потым ордэн, ці нават святарства такое здаралася. І я, шчыра кажучы, так неяк нас не атрымліваецца трымаць. Не таму, што мы там асуджаем іх ці яшчэ якімсьці чынам тых, што адышлі потым з ордэна, напрыклад. Але проста я вельмі сумняваюся, што яны поўнасцю шчаслівыя. І яны стараюцца, і яны... чалавек таксама такое стварэнне, што ён можа пабудаваць сабе шчасце. Мы маем вельмі шмат уплыву і паўкладаць сваё жыццё ў любым месцы. Тым не менш, мне здаецца, што ўсё роўна, як бы там не стараліся, ўсё роўна гады быцця ў ордэне, быцця ў святарстве, яны настолькі чалавека фарміруюць, што чалавек потым, калі трапляе ў сямейнае жыццё, напрыклад, ці ў якесьці такое звычайнае жыццё, дзе трэба працаваць на такой працы, дзе ты ходзіш на працы рэгулярна такім чынам. І вядома, у святарстве таксама праца, яна вельмі цяжкая і нават цяжэйшая часта, чым у свеце. Але ўсё роўна чалавек як бы сфарміраваны ўжо пад іншы лад жыцця, пад іншыя як бы накіраванасці. І у тым ліку і ў сям'і вельмі цяжка потым жыць, бывае многім з гэтых братоў, которые пакінулі святароў, которые пакінулі святарства. То ўсё вельмі няпроста. Вось. І гэта... я не ведаю до конца, як пра гэта, як гэта расцэньваць. Это таксама заўсёды вельмі балюча, калі ты вось усё жыццё верыў, якіясьці ідэі, да чагосьці імкнуўся, потым трэба перакрэсліць усё. Нават калі застанешся ў святарстве і застанешся верны гэтаму пакліканню, ўсё роўно трэба быць гатовым, што радыкальная змена можа наступіць у жыццю ў любы момант. Нават будучы, ты застанешся святаром. Цябе, напрыклад, пашлюць дзесьці там, будзе кліч, што трэба ехаць у якусьці іншую краіну працаваць. Або, напрыклад, апынешся ў іншым грамадзянскім статусе, у сэнсе, што цябе, напрыклад, могуць пасадзіць за што-небудзь. І трэба будзе сваё святарства неяк інакш рэалізаваць у новых умовах. І гэта заўсёды ж такая ёсць небяспека, што вось, што змена можа адбыцца ў любы момант. Але гэта вельмі цяжка даецца, напэўна, ўсё ж такі. І таму до той пары, пакуль гэтыя змены не прыносяць нам Бог сваім провідам ці лёс, не варта самому фундаваць тыя такія рэвалюцыйныя змены настолькі, што яны прям дорага могуць каштаваць чалавеку. А якія самыя складаныя рашэнні вы ў сваім жыцці прымалі? Ой, якое неспадзяванае пытанне і складанае. Напэўна, ці складаць вечныя шлюбы. Это было ў 2006 годзе. І тым не... Хоць это было складанае рашэнне, але калі я яго прыняў, такая палёгка была, і такая свабода, і такая сапраўды радасць, што вось ўсё, назад шляху няма. Я цяпер ужо ведаю, што вось гэта мой шлях, я ўжо вызначыўся.
Таму што найгорш гэта вось Ваганне, шуканне, так? ваганне, так, ці правільна гэта, ці так. Це нашмат цяжэй, напэўна, чым можа стаць і ведаць, што вось раз назаўсёды вызначаны, і ты жывеш гэтым ладам жыцця. Ці калі-небудзь сур'ёзна у вас стаяла пытанне краінаў? Дзе жыць? Вось, ці гэта ўвогуле не ў вашых рашэннях? Не выплываць на гэта? Трошкі ўплываем, нават і практычна можна як бы, калі у кагосьці ёсць такое прагненне жыць у іншай краіне, то гэта досыць рэальна. Але для мяне такое пытанне ніколі не стаяла. Я ведаў заўсёды, што я хачу быць у Беларусі, я хачу як мага хутчэй вярнуцца ў Беларусь, таму што 8 год жыў у Польшчы, і для мяне гэта хутчэй бы, вось, нарэшце, калі ж, і мне не цярпелася вярнуцца ў Беларусь. Таму пытанне абсалютна не стаяла, каб дзесьці ехаць. Потым ужо былі ідэі, напрыклад, каб паехаць у іншую краіну, папрацаваць, як пэўны вопыт здабыць. Ну, зрэшты, я трошкі нават і атрымалася, мне ў Літве 8 месяцаў служыў таксама у Вільні. І я не выключаю, што яшчэ калі-небудзь якую-небудзь краіну, але не назаўсёды. На нейкі час, каб здабыць вопыт, каб памагчы там, можа, братам, якія служаць у іншай краіне. Я не выключаю, што такая магчымасць. Калі Бог мне дасць, я скажу з задавальненнем, давай, Божа. То бок да гэтага часу у вас гэта спалучэнне беларускасці і хрысціянства важнае, так? Так, так. Это як бы ядро маёй тоеснасці. Хрысціянства, мой хрост, вось моя кансакрацыя ў манаскім жыцці, маё святарства і беларускасць, беларуская зямля. Это вось штосьці, што з'яўляецца такім самым ядром маёй тоеснасці. Усё іншае перыферыя. Брат Андрэй, час падыходзіць да канцу. Давайце напрыканцы зробім такі бліц-апытанку, ведаеце, так? Выбірайце проста з двух адно, такое каротенькае. Падрыхтавалі да вас. Так, Мафій. Прабачце, зараз пауза невелічкая у нас. Так, ну вось. Кіно альбо кніга? Кіно. Матацыкл альбо машына? Матацыкл. Бенедыкт 16 альбо папа Францішак? Бенедыкт 16. Тамаш Аквінскі альбо Бонавентура? Бонавентура, вядома. Рыбалка альбо грыбы? Рыбалка. Мора альбо горы? Горы. Гарбата альбо кава? Хацелася б каву, але даводзіцца больш гарбату. Ну і традыцыйнае пытанне: коцікі ці сабачкі? Сабакі, вядома. І сабакі, прычым не сабачкі. Дзякуй вялікі, брат Андрэй. Можа быць, просім яшчэ таксама напрыканцы такое, ну, слова, так, для тых, хто чуе голас гэтага паклікання і сумняваецца. Ці чуе іншыя яшчэ галасы? Наперад. Слухайце, будзе цяжка. Вельмі цяжка часамі, але будзе неверагодна прыгожа. Асабліва, калі бачыш, што Бог перамагае, што Бог дзейнічае, што ты вось... І я вось, прабачце, што можа так трохі па-моладзеваму скажу, што Бог дазваляе пазнаць нейкія абломы ў жыцці, каб сказаць: «Вау, як ён дзейнічае». Што вось у мяне не выйшла, але зато я стаў сведкам, як Бог робіць. І вось у слабасцях якіхсьці тое, што трыванне ў пакліканні, трыванне ў святарстве. Это першая рэч. А другая — это тое, што Бог таксама дае неверагодную магчымасць вось такой, як бы, бачыць, як ён працуе ў жыцці іншых людзей. Таму што манаскае, святарскае жыццё — гэта праца вельмі моцная з людзьмі, з іх таямніцай, часамі нават з іх інтымнасцю. Як Бог там працуе ў сэрцах людзей унутры, як ён робіць часамі якіясьці цуды міласэрнасці, асабліва у канфесіянале, у прапаведаванні, ў святарстве. Гэта бачыць з другого боку, як Бог працуе там, на кухні людскіх сэрцаў. Гэта прыгажосць. Дзякуй, брат Андрэй. З Богом. Дзякуй. Да новых сустрэч. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога.